Вітаю вас! В эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Ад ідэі да ўвасаблення ў рамках тыдня прадпрымальніцтва ў Віцебску арганізавалі марафон для хакераў. Шукаюць новага ўласніка. Былы аздараўленчы лагер Арляня ў Бішанковіцкім раёне выстаўлены на аўкцыён. У рытме сучаснага танца арганізатары расказалі, чым здзівіць 36-й міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі IFMC. Дні Пскоўскай вобласці пройдуць у Віцебску 20-21 лістапада. Расійскі рэгіён прэзентуе свой патэнцыял на кірмашы, які на працягу 2 дзён будзе працаваць у канцэртнай зале «Віцебск». Насычанай чакаецца і дзелавая праграма форуму. Запланаваны круглыя сталы па моладзевай палітыцы, занятасці насельніцтва, навуцы і адукацыі. Адбудзецца лагістычны форум з удзелам прадстаўнікоў пскоўскіх кампаній, падпішуць дакументы па супрацоўніцтве ў сферы турызму, абмяркуюць захаванне гістарычнай памяці і супрацьдзеяння спробам фальсіфікацыі гісторыі. Ёсць у планах і культурная частка праграмы. Віцебскую і Пскоўскую вобласці звязвае агульнае мінулае і даўнія добрасуседскія адносіны. Такі фармат супрацоўніцтва, як Дні рэгіёнаў, рэалізуюць не першы год для пашырэння ўзаемадзеяння і ўмацавання сяброўскіх адносін. Роўна месяц застаецца да другога пасяджэння 7-га ўсебеларускага народнага сходу. Важная грамадска-палітычная падзея адбудзецца 18 і 19 снежня ў Мінску. Удзел у форуме прымуць прадстаўнікі ўлады, дэпутаты і кіраўнікі прадпрыемстваў, ваеннаслужачыя і аграрыі, інжынерна-тэхнічныя работнікі і прадпрымальнікі, пенсіянеры і студэнты з усёй краіны. Упершыню ў спісе ўдзельнікаў народнага веча рэктар Віцебскай дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны Ольга Горлова. Яна ўпэўнена, што ўсебеларускі народны сход дапаможа кожнаму ўдзельніку пасяджэння вызначыцца, у якім напрамку рухацца далей і на чым рабіць акцэнт у сваёй рабоце. Президент всегда доступно и четко. Все ставят задачи на каждом из совещаний. Я думаю, и Всебелорусское народное собрание будет не исключение. Информация, которую он доведет, наши планы дойдут до каждого рабочего и до каждого руководителя. Думаю, что дисциплина, ответственность, отношение к своему делу с любовью и с полной отдачей, наверное, это то, для чего мы едем на Всебелорусское народное собрание. Еще для того, чтобы встретиться с коллегами из разных областей, для того, чтобы обменяться мнениями и понять, в каком направлении и ключе работают другие и учреждения, и предприятия. Как мы, учреждения высшего образования, и на сегодняшний день взяли старт на подготовку практикоориентированную, я думаю, что встретиться с коллегами и обсудить еще какие-то моменты этого практикоориентированного обучения, взаимосвязи на предприятии и на производстве, для того, чтобы студенты, а точнее выпускники, приходили уже подготовленными заведомо, и не надо было еще тратить год на производстве. Это будет тот момент, когда мы обсудим, встретимся, ну и президент это все укрепит и утвердит. За гады незалежнасці нашай краіны ўсебеларускі народны сход стаў неад'емным атрыбутам дзяржаўнасці. Унікальная форма дыялогу народа і ўлады дазваляе абмеркаваць важныя праблемы і знайсці рашэнні. Для дэлегатаў удзел у форуме не толькі вялікі гонар, а і сур'ёзная адказнасць. Іх галоўная задача – данесці да землякоў ключавыя рашэнні народнага веча, якія вызначаць вектар развіцця краіны на бліжэйшыя гады. Рэгіён густу, малочныя традыцыі і інавацыі. Маладыя журналісты і блогеры адправіліся ў прэс-тур па Віцебскай вобласці. Яны наведалі ключавыя прадпрыемствы АПК паўночнага рэгіёна. У сельскагаспадарчым філіяле «Вясна Энерга» ў Полацкім раёне даведаліся пра асаблівасці вырошчвання гародніны ў цяпліцах, убачылі, у якіх умовах утрымліваюцца буронкі на сучасным малочна-таварным комплексе. У Верхнядзвінскім раёне ацанілі вырабы з палімерных матэрыялаў мясцовага вытворцы і прадэгуставалі прадукцыю масла-сыр-завода. Прэс-тур юных журналістаў і блогераў – гэта унікальная магчымасць даведацца, як атрымліваюць прадукты, якія штодзень аказваюцца на нашых сталах. Удзел у мерапрыемстве прымае наша здымачная група. Рэпартаж з прэс-тура глядзіце ў наступных выпусках навін.
Ад ідэі да ўвасаблення. Штучны інтэлект на службе ў пачынаючых айцішнікаў. У Віцебску падчас беларускага тыдня прадпрымальніцтва праводзяць марафон для хакераў – хакатон. Крэатыўную майстэрню арганізаваў інкубатар малога прадпрымальніцтва. Яе тэма – выкарыстанне нейрасеткі для напісання праграмнага забеспячэння. Задача – распрацаваць рабочую праграму па ідэнтыфікацыі твараў на фота. Заданні выконваюць каманды студэнтаў факультэта матэматыкі і інфармацыйных тэхналогій ВДУ імя Машэрава. Лідарства аспрэчваюць 12 калектываў распрацоўшчыкаў. Здесь расположен филиал кафедры, они здесь занимаются, идут занятия. А за стеной находятся IT-предприятия, и они видят, как работают люди. Их тут уже со второго курса всех поразобрали, сначала на практику, потом на работу, поэтому все фактически трудоустроены. Студентам, конечно, это помогает, так скажем, получить опыт работы в команде и, конечно же, вот опыт участия уже в реальных проектах, которые сформулировали разработчики действующих IT-компаний. В рамках хакатона мы хотим увидеть подход ребят творческий, как они подойдут к задаче, какая будет архитектура задачи и к чему они, собственно, придут в итоге. То есть у кого получится действительно построить и довести эту систему до конца, до рабочего. Миссия технопарка – это предоставление инновационного обучения, да, где каждый из молодых людей может раскрыть свои способности. А это в первую очередь это разработка, это внедрение, это проектирование различных новых инновационных технологий и идей. У праграме хакатона знаёмства з выставай інтэлектуальных прадуктаў кампаніі распрацоўшчыка праграмнага забеспячэння, мабільных дадаткаў, сістэм спутнікавага маніторынгу і абсталявання. Пазнавальны семінар для студэнтаў і практычная частка, якая доўжыцца 3 дні. Распрацоўшчыкі створаць праграму для вырашэння актуальных надзённых праблем. Пераможцы атрымаюць дыпломы і шанец прадэманстраваць свае ўменні патэнцыйным працадаўцам. Былы аздараўленчы лагер «Арляня» ў Бешанковіцкім раёне выстаўлены на аукцыён. Гэта адзіны дзіцячы лагер у дзяржаўнай уласнасці, які зараз не выкарыстоўваецца і шукае новага ўладальніка. 5 гадоў таму яго прадалі з аукцыёну інвестару з Мінска, які планаваў адкрыць тут аграсядзібу. Але ажыццявіць планы не ўдалося. Таму лагер паўторна выставілі на таргі. Пачатковы кошт продажу вызначаны ў памеры 34 базавыя велічыні, па адной за кожны капитальный будинок. Лагерь «Орленок» был открыт в 1966 году и до 2016 года пользовался большим спросом у отдыхающих здесь детей. В состав лагеря входит 10 спальных корпусов для детей, столовая, здание администрации, бухгалтерии, клуб, склады. Общая площадь здания более 3000 квадратных метров. Лагерь имеет удачное местоположение. Он находится в нескольких километрах от Бешенковичей и в нескольких сотнях метрах от дороги Бешенковичи-Витебск, трассы М3. Новому собственнику предоставляется земельный участок площадью 3,4 гектара. У апошнія гады новага ўласніка знайшлі дзіцячыя лагеры «Усход» і «Бярозка» ў Віцебскім раёне, а таксама лагер-база «Лянок» у Аршанскім. Усяго з пачатку года камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама правёў 120 выніковых аукцыёнаў па продажы маёмасці, якая не выкарыстоўваецца. Дзяржаўны бюджэт пры гэтым папоўніўся на суму 3,5 мільёна рублёў. Праграма 36-го міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі абяцае быць настолькі насычанай, што мерапрыемствы пройдуць адначасова на некалькіх пляцоўках. Пра гэта арганізатары АФМС паведамілі на прэс-канферэнцыі ў медыя-цэнтры Віцебскай вобласці. Конкурс, майстар-класы, выставы, балетныя спектаклі і прэзентацыі. Дырэктар форуму Марына Рамановская расказала, што рэспубліканскі конкурс у рамках фестывалю сёлета пройдзе ў апошні раз. Надалей ён будзе існаваць толькі ў міжнародным фармаце. Гледачам прэзентуюць арыгінальны балет «One Man Ball», створаны спецыяльна для Віцебскага фестывалю. Ён спалучае ў сабе спорт і мастацтва. Унікальнай падзеяй адукацыйнай часткі АФМС абяцае стаць лекцыя члена журы, даследчыка сучаснай харэаграфіі Віты Хлопавай «Як разумець сучасны танец». А вечар прысвячэння легендарнаму харэографу Яўгену Панфілаву прымяркуюць да 70-годдзя з дня яго нараджэння. Основу сложит его, безусловно, выступление театра балета Евгения Панфилова. Будут показаны фрагменты из его
наследие его таких самых лучших балетов, далеко не всех. Будут выступления лауреатов премии Панфилова, будут выступления тех людей, которые знали его, которые дружили с ним, которые танцевали, состояли в балете. Мы даже пригласили несколько экс-солистов театра Панфилова на этот вечер. Но вот он будет наполнен такой легкой грустью, воспоминанием и восторгом от того, что мы знали этого человека. У рытме сучаснага танца Віцебск будзе жыць на працягу некалькіх дзён. Міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі IFMC пройдзе з 26 до 30 лістапада. Бацькаўшчына. Выставу под такой назвай прэзентаваў член Беларускага саюза мастакоў Олег Сковородка. Экспазіцыя размясцілася ў выставачнай зале мастацка-графічнага факультэта ВДУ імя Машэрава. Мастак працуе ў станкавым жывапісе ў жанрах тэматычнай карціны, пейзажа, партрэта і нацюрморта. У яго палотнах ёсць цеплыня і шчырасць, увага да адвечных праблем чалавечага існавання. Творы мастака захоўваюць моцную сувязь з прыродай, з зямлёй, на якой ён нарадзіўся. Галоўным для Олега Сковородкі было і застаецца імкненне выказаць любоў да блізкіх яму людзей і роднага краю. Я отобрал работы всякое направление, которое я написал за эти годы. И здесь есть представлены и абстракция, и реалистические работы, работы всех стилей, которых я за свою жизнь работал. Один з вядомейшых мастакоў Беларусі, не толькі Віцебска, мастак, у якога вельмі арыгінальны, адметны творчы твар, упершыню выставіўся ў сваёй альма-матэр. Зроблена гэта ў канон юбілею універсітэта, і гэта двойчы для нас ганарова. І, конечно, тое, што ён паказвае для студэнтаў тыя магчымасці алейнага жывапісу, якія не ў межах традыцыйнага рэалізму, паказвае дэкаратыўныя магчымасці колеру. Гэта выдатна. Манера жывапісу Олега Сковородкі добра пазнавальная, яркая і падкрэслена індывідуальная. Яго творы знаходзяцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі, музеі сучаснага мастацтва, рэгіянальных зборах, а таксама ў прыватных галерэях Расіі, Ізраіля, Германіі, Францыі, Польшчы, Турцыі, Індыі і іншых. Галоўнаму інжынеру сельгаспрадпрыемства ў Лёзнінскім раёне вынеслі прысуд у 2 гады абмежавання волі і пазбаўлення права займаць пэўныя пасады на працягу 3 гадоў. Такое рашэнне агучыў суд. Пасяджэнне было адкрытым, на ім прысутнічалі супрацоўнікі арганізацыі раёна. Іх калега дапусціў службовую халатнасць, у выніку якой свінакомплексу нанесены урон у асабліва буйным памеры. Па дадзеных следства, з-за няспраўнай сістэмы клімат-кантролю у адным з адсекаў павысілася тэмпература і спыніўся поток свежага паветра. Гэта стала прычынай гібелі звыш 670 парасят. Согласно материалам дела, ответственный за тепловое хозяйство и электрохозяйство главный инженер агропредприятия знал, что на мониторе коммуникатора не отображаются данные о работе системы климат-контроля. При этом он был единственным работником, кому направлялись сигналы тревоги о работе данной системы. Вместе с тем, главный инженер, несмотря на неоднократные поступления на электронную почту оповещения о повышении температуры в секторе репродуктора, не принял мер по снижению температуры, хотя имел удаленный доступ к управлению системой климат-контроля через мобильный телефон. Из-за халатности должностного лица произошел падеж более 670 поросят, у которых остановилось сердце и возникла асфиксия в результате отека легких от недостатка кислорода. Противоправными действиями обвиняемого предприятию агропромышленного комплекса причинен ущерб в сумме 152 тысяч рублей. Обвиняемый работал на данном предприятии с основания комплекса, исполнял обязанности главного инженера. В его обязанности входил контроль, климат-контроль, управление всеми процессами. Комплекс современный, новый, оборудован всем необходимым оборудованием, но, к сожалению, этого было недостаточно. Сработал и человеческий фактор. Галоўнаму інжынеру прадпрыемства прад'яўлена абвінавачванне за невыкананне і неналежнае выкананне абавязкаў у выніку неадбайных адносін. Прысуд уступіць у сілу праз 10 дзён.
Зломыснікі падманулі пенсіянерку з Віцебска на 52 тысячи рублёў. Жанчына ледзь не засталася без жылля. Следчыя ўстанаўліваюць абставіны махлярства, здзейсненага ў асабліва буйным памеры. А шуканцы з дапамогай месенджера прапанавалі 67-гадовай жанчыне дапамогу ў зберажэнні грошай ад крадзяжу. А затым запэўнілі, што кватэру пенсіянеркі збіраюцца прадаць без яе ведама. Жыхарка Віцебска паверыла махлярам на слова і ледзь не страціла ўласныя квадратныя метры. Блізкія своечасова заўважылі няладнае і параілі звярнуцца да праваахоўнікаў. Следователи допросили потерпевшую, осмотрели ее мобильный телефон. Обнаруженная переписка с мошенниками приобщена к материалам уголовного дела. Витебским городским отделом Следственного комитета возбуждено уголовное дело по статье «Мошенничество, совершенное в особо крупном размере». В настоящее время проводятся следственные действия, направленные на установление лиц, совершивших данное преступление. Следчыя ў чарговы раз папярэджваюць, як толькі размова з незнаёмцамі зайшла пра грошы, неадкладна спыняйце гутарку, не пералічвайце свае зберажэнні трэцім асобам, не давярайце званкам праз месенджеры. Дапамога ратаўнікоў у мінулыя выхадныя спатрэбілася 5 жыхарам рэгіёна, якія згубіліся ў лясах Віцебскай вобласці. Усе яны адправіліся па ягады. Інцыдэнты адбыліся ў Бешанковіцкім і Шаркаўшчынскім раёнах. Супрацоўнікі МНС знайшлі ўсіх заблукаўшых. Медыцынская дапамога ім не спатрэбілася. Ратаўнікі заклікаюць грамадзян не забывацца пра элементарныя правілы бяспекі і не рызыкаваць жыццём. Отправляясь в лес, нужно надеть яркую верхнюю одежду, чтобы быть более заметным в лесу. Взять с собой заряженный мобильный телефон и минимальный запас питьевой воды. Если имеются какие-либо заболевания, лучше взять необходимые медикаменты на случай ухудшения самочувствия. Самое важное правило, которое нужно соблюдать, отправляясь в лес, это то, что грибы и ягоды нужно собирать в знакомой местности, не заходить глубоко в лес, чтобы самостоятельно найти выход из него. В связи с погодными условиями, похолоданием и ранним заходом солнца избегать поздних походов в лес, так как в темное время суток поиски усложняются. Спасатели призывают граждан не рисковать своей жизнью и здоровьем и соблюдать все рекомендуемые правила безопасности, чтобы не оказаться в чрезвычайной ситуации. С пачатку года ў лясах Віцебскай вобласці заблукалі 94 чалавекі, у тым ліку 9 дзяцей. Гэтая статыстыка перавышае мінулагоднюю. І калі летам у лесе заблукаўшым прасцей зарыентавацца і выжыць, то позняй восенню ў цемры і пры мінусавых тэмпературах гэта сур'ёзнае выпрабаванне, асабліва для людзей сталага ўзросту. А менавіта пенсіянеры часцей за ўсё адпраўляюцца ў лес па грыбы і ягады. Таму супрацоўнікі МНС нагадваюць у першую чаргу думаць пра ўласную бяспеку. Рэкордную колькасць удзельніц, каля 200, сабраў у Віцебску адкрыты чэмпіянат вобласці па мастацкай гімнастыцы. Сваё майстэрства прадэманстравалі юныя грацыі з Мінска, Слуцка, Новаполацка. Абласны цэнтр прадставілі 2 каманды – «Здюшар нумар-1» і спартыўнай школы беларускага фізкультурна-спартыўнага таварыства «Дынама». Пераможцаў вызначалі ў некалькіх узроставых групах. Шанец праявіць сябе атрымалі як самыя юныя 7-гадовыя гімнасткі, так і 16-гадовыя спартсменкі. Трэнеры і спецыялісты разглядаюць гэты старт як адзін з этапаў падрыхтоўкі да рэспубліканскай спартакіяды спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ. Все возраста интересны, конечно, по-своему. Малыши умиляют, чему-то учатся, что-то получается, что-то не получается. От более взрослых девочек уже требуется настоящая гимнастика, профессиональная, которую нужно будет выставлять на республиканских и международных соревнованиях. Это наши друзья. Мы очень часто посещаем город Витебск. Здесь очень теплая, радостная обстановка. Очень хорошо для маленьких детей, которым надо раскрываться, показывать себя. Сейчас я готовлюсь к республиканской спартакиаде школьников, которая пройдет в Минске. К ней мы усложняем свои программы, чтобы достойно выступить за город и за «Динамо». Мне спокойнее с лентой и с мячом, потому что я, наверное, больше работаю пока что на ближайшие соревнования. Сёлета рэспубліканская спартакіяда спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ па мастацкай гімнастыцы пройдзе з 19 па 22 лістапада ў Мінску. Зборная каманда паўночнага рэгіёна выступіць у індывідуальных і групавых практыкаваннях.
Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области чакается воблачное с прояснениями надворья. Раніцай и днем часом опадки у выгляде мокрого снегу и дождю. Местами слабый туман и гололед, на особных участках дорог гололедица. Ветер паўднёва-заходний, паўднёвый 4,9 метров у секунду. Уначы слупки термометров опустятся до -5. Днем будет от 0 до 4 градусов тепла. У Витебску чакается воблачное с прояснениями надворья, уначы без істотных ападкаў, раніцай і днем часам мокрый снег і дождж, слабый туман і гололед. На асобных участках дорог гололедица. Температура паветра ўначы -1,3, днем от 0 до 2 градусов тепла.